Згодная з папярэднім паэтам, што не толькі вершы сёння пачытаць, але пра розныя аспекты мовы таксама, пра нашы адносіны, пра нашы асабістыя адносіны да мовы таксама трэба пагаварыць. І дзе яшчэ не пагаварыць пра беларускую мову, калі не ў Вільні, дзе вось не зусім у Вільні, але ў ваколіцах Вільні хадзіў па вёсках і збіраў гэтыя слоўцы, і потым на аснове іх пісаў сваю першую граматыку Браніслаў Тарашкевіч. Тут хадзілі, тварылі беларускія паэты, пісьменнікі, друкаваліся першыя кнігі, друкаваліся першыя часопісы, газеты. Вядома, але і ў гэтых легендарных, як кажуць, сценах таксама вельмі пасуе, магчыма, не толькі пра беларускую мову пагаварыць, але ж гэта дзень роднай мовы. У нас зусім нядаўна было свята хлеба. Гэтым разам было 20 розных нацыянальнасцей, якія жывуць у Літве, удзельнічалі. Усіх у іх мова, усіх у іх культура. І вы ведаеце, што часам паглядзіш на некага і на іншыя суполкі, і па-добраму, я так па-добраму, пазайздросціш. Гэта ў першую чаргу тыя, развіваецца культура, ўсё вельмі добра, каму дапамагаюць, як, напрыклад, палякам Польшча дапамагае, ці Ізраіль дапамагае габрэям. Канешне, у іх развіваецца культура, мова, ўсё і тут ёсць. Канешне, хто нам дапаможа, яшчэ, як кажуць, дагоніць у каршэнь дадуць. Але ведаеце што ёсць суполкі, у якіх становішча горшае, чым у нашай мове. І я так пагляджу, і здаецца, ну і грэк тады нам як бы і скардзіцца, таму што нас не столькі, колькі іх. Я гавару цяпер пра караімаў. Некалькі гадоў назад я ўдзельнічала ў такім міжнародным паэтычным фестывалі і стаяла на сцэне караімка, чытала вершы, плакала паэтка. Мова знікае. Да што там мова? Народ знікае. Як амаль жа няма караімаў. Колькасць некалькі сотняў іх засталося, у Літве, прынамсі. Што мова значыць для мяне асабіста? Для мяне мова – гэта магчымасць вельмі прыгожымі словамі сказаць дзякуй. Дзякуй Богу за то, што стварыў такі цудоўны прыгожы свет. Сказаць дзякуй нашым продкам, якія стварылі, адгранілі, адшліфавалі кожнае словце, стварылі такі цуд мовы. Таксама сказаць дзякуй маім сябрам. Вось калісьці ў гэтых стенах 35 гадоў назад я вяла курсы ангельскай мовы для дзетак беларусаў. З'ехала на 25 гадоў. І мяне прынялі назад, мяне ні ў чым не папракнулі. Так што я таксама лічу сябе абавязанай прыгожа пісаць пра іх, пра ўсіх. І таксама магчымасць сказаць дзякуй гэтаму гораду. Гэтых падзяк набралася на цэлую кнігу, і яны кніга выйшла, а вершы ўсё сыпяцца, не спыняюцца. І вось сёння я прачытаю усяго адзін верш. Гэта будзе верш пра Вільню. Пра горад, дзе змяшчаюцца усе культуры, усе гэтыя мовы, і ўсім хапае месца. Сачусь паверх, за знойдзенай вясной, над Вільняй прымеркі і водар бэжу. Праз
засуш слёз, гляджу на горад той, што стаў як дых патрэбным да зарэзу. А сонца быццам коціцца з гары, такой усходнай, што і не ўзвесці. І птушкі ў небе, нібы званары, над местам рассыпаюць добравесце. Душу пякуць то жар, то халадок. І недзе ў глыбіні яе насенне чароўных слоў, што зложацца ў радок і ўдзячным вершы справяць новоселье. Вялікі дзякуй.